Ну это же смешно. В Беларуси по 2,49 картошки. Ну не, ну это издевательство. Сацыяльныя сеткі цяпер перапоўненыя відэа. Калі людзі абураюцца, то коштамі на бульбу, то і поўнай адсутнасцю. І гэта ў краіне, якую ва ўсім свеце ведаюць як бульбяную. Беларусь заўсёды ўваходзіла ў лідары па вырошчванні і спажыванні бульбы. Дык што ж здарылася? Няўжо спраўджваецца той самы савецкі анекдот? Калі ў Сахары пачаць будаваць камунізм, то неўзабаве скончыцца пясок. А ў Беларусі сельскую гаспадарку паднялі да такога ўзроўню, што скончылася бульба. Праблемы бульбаводства назапашваліся гадамі. Сельскагаспадарчыя прадпрыемствы дагэтуль працуюць па савецкіх лекалах, без матывацыі, без тэхнічнага абнаўлення, з мізэрнымі заробкамі. Моладзь з вёскі ўцякае. На палях старая тэхніка і яшчэ старэйшыя кадры. Апошнім часам улады зрабілі стаўку на буйных вытворцаў і экспарт, забыўшыся, што бульба – гэта найперш стратэгічны прадукт для ўнутранага рынку. Частка ўраджаю ідзе ў Расею або на перапрацоўку, а самым беларусам як атрымаецца. Яшчэ гадоў 20 таму сітуацыя была іншай. Людзі самі вырошчвалі бульбу. Вяскоўцы на сотках, гараджане на лецішчах. Хто ж вырошчваць сам не хацеў, заўсёды мог яе купіць па даступным кошце. З-за даступнасці ўсё больш людзей пераходзілі на куплю замест вырошчвання. Унікальнасць бульбы ў тым, што каля 85% яе ўраджаю дае прыватны сектар. Калгасы і саўгасы яшчэ ў 90-х пачалі адмаўляцца бо шмат працы, а вынік не заўсёды гарантаваны. Шмат з ёй клопату. Пасадку і догляд механізавалі, але збор – гэта ручная праца, якой няма каму выконваць. Механізацыя збору складана яшчэ з-за таго, што беларускія палі камяністыя, а кадраў з кожным годам усё менш. Калісьці звярталіся да студэнтаў і школьнікаў, цяпер да той практыкі адышлі. Прыватнікі тым часам спраўляліся, забяспечвалі бульбай не толькі Беларусь, але і суседнюю Расею. Але і сюды дзяржава ўлезла. Улады пачалі рэгуляваць цэны і экспарт, і многія адмовіліся ад вырошчвання. Дробных жа гаспадарак на вёсцы з кожным годам становіцца менш, ды і цяжка ім канкураваць з буйнымі вытворцамі. Яшчэ адзін фактар – надвор'е. З-за кліматычных зменаў стала непрадказальным. То засуха, то заліўныя дажджы. Калі раней можна было пасадзіць і чакаць, то цяпер без тэхналогій, аграхіміі і барацьбы з хваробамі ураджаю не будзе. Але галоўная праблема не ў бульбе, а ў сістэме. Той самай, дзе галоўнае не вынік, а справаздача, дзе кіраўніка караюць не за развал, а за тое, што ён не схаваў гэты развал. У такой сістэме нічога добрага не вырасце. Ні бульба, ні давер. Як вырашыць праблему? Перайсці на сучасныя формы гаспадарання, падтрымка фермераў, кааперацыя, мікракрэдыты. Інвеставаць у тэхніку і навучанне, а не толькі ў кантроль. І галоўнае, у першую чаргу забяспечыць унутраны рынак, а потым ужо думаць пра экспарт. Бо бульба – гэта не проста гародніна, гэта частка беларускай самасвядомасці, і страціць яе праз безгаспадарчасць недапушчальна. У 2021 годзе на Уздзеншчыне паставілі помнік бульбе з добрымі намерамі, каб паказаць, як беларусы яе шануюць. Што праўда, памыліліся на 100 гадоў з даты яе распаўсюду. А можа, хацелі падкрэсліць, што і тут заслуга Лукашэнкі? Але ж, помнікі звычайна ставяць таму, што ўжо адышло ў мінулае. Дык можа і бульба хутка знікне? Вельмі б не хацелася.